З Евангелия паводле Мацвея. І праспяваўшы гімн, яны пайшлі на Аліўную гару. Тады Езус сказаў ім: «Вы ўсе зняверыцеся ўва мне ў гэтую ноч, бо напісана: удару пастыры рассеюцца авечкі статку. А пасля ўваскрасення майго я апярэчу вас у Галілеі». А Пётр сказаў яму адказ: «Калі нават усе зняверыцца ў табе, я ніколі не зняверуся». Езус сказаў яму: «Сапраўды кажу табе, што ў гэтую ноч, перш чым заспявае певень, тройчы адрачэшся ад мяне». Пётр адказаў яму: «Хоць бы давялося памерці з табою, не адракуся ад цябе». Падобнае сказалі ўсе вучні. Потым Езус пайшоў з імі на месца, званае Гецсеманія, і сказаў вучням: «Сядьце тут, я адыду і памалюся там». І ўзяў з сабою Пятра і абодвух сыноў Забэдэевых, пачаў тужыць і адчуваць трывогу. Тады сказаў ім: «Засмучана душа моя ажно да смерці. Застаньцеся тут і чувайце разам са мною». І адышоўшы крыху наперад, упаў на твар, маліўся і казаў: «Ойча мой, калі гэта магчыма, няхай б мяне гэты келіх мяне. Аднак не як я хачу, але як ты». Калі вярнуўся да вучняў і знайшоў іх спячымі, сказаў Пятру: «Чаму вы не маглі адну гадзіну чуваць са мною? Чувайце і маліцеся, каб не паддацца спакусе, бо дух ахвочы, але цела слабое». І зноў адышоўшы другі раз, маліўся, кажучы: «Ойча мой, калі не можа келіх гэты абмінуць мяне, каб мне не піць яго, няхай станецца воля твая». І вярнуўшыся, зноў знайшоў іх спячымі, бо вочы ў іх былі стомленыя. Тады пакінуў іх і адышоўся зноў, і маліўся трэці раз, паўтараючы тыя самыя словы. Тады зноў прыйшоў да вучняў і сказаў ім: «Усё яшчэ спіцё і адпачываеце? Вось наблізілася гадзіна, і Сын чалавечы выдаецца ў рукі грэшнікаў. Устаньце, пойдзем, вось наблізіўся мой здраднік».